Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне. Як цудоўна з'ездзілі. Праўда, Буслік? Ну, як сказаць, Топа? Табе не спадабаўся спектакль? Ой, спектакль спадабаўся. Аднак тое, як мы сябе паводзілі, не спадабалася дзядулю. Не звяртай на яго ўвагі. Дзядуля пазлуецца крыху і кіне. Узрост як-ніяк. Стаміўся, таму і разнерваваўся. Ну, не ведаю, ці даруе ён нам. Сказаў, што абняславілі яго. Даруе, не бяры да галавы. Ну, сумняваюся. Раззлаваўся не на жарты. Ты не мог дачакацца антракта са сваёй шакаладкай. Зашамацеў на ўвесь тэатр. Хваляваўся, каб не растаяла ў кішэні. А тут, як на тое, музыка сціхла. Ой, сорам які. Гледачы пачалі азірацца на шамаценне. Фольга, вельмі гучная абгортка. Непрыгожа атрымалася. А ты таксама вызначыўся. Выпусціў нумарок падчас спектакля. Як папоўз пад крэсла яго шукаць. Ой, ледзь не згубіўся ў цемры. Ой, не кажы. Нумарок закаціўся аж на 2 рады наперад. Ледзь знайшоў. Напалохаў гледачоў, калі поўзаў пад нагамі. Адна дзяўчынка аж падскочыла на сваім месцы. Ой, сорам. А дзядуля яшчэ ў гардэробе хацеў пакласці нумаркі ў сваю кішэню, каб мы не згубілі. А ты не аддаў? Я сам. Лепш бы аддаў, каб ведаў наперад, што здарыцца. Добрый вечер, сябры. Вітаем, Цімыч. А чаму вы такія элегантныя? Расказвайце, дзе былі? У тэатры. Ой, цудоўна. А чаму ты такі сумны, Буслік? Не спадабаўся спектакль? Ай, спектакль вельмі добры, аднак цалкам не давялося паглядзець. А чаму? Таму што шукаў згублены нумарок. Неяк выслізнуў з крыльцаў і пакаціўся. Трэба было дачакацца канца спектакля і ўжо пасля, калі з'явіцца святло, шукаць. Навошта перашкаджаць гледачам? Я ціхенька шукаў. А вось Топа так шумацеў шакаладкай у самы чулівы момант, калі артысты заціхлі, што гледачы на яго азіраліся. Ну, вы выдалі, канешне. Ну я ж не думаў, што паўза будзе. Дзядуля адразу забраў шакаладку. Я нават укусіць не паспеў. О, тэатралы. Вы што, не ведаеце, як сябе паводзіць у тэатры? Ведаем, дзядуля расказваў. І нумаркі хацеў пакласці сабе ў кішэню і ў антракце нас пачаставаць. Аднак усё пайшло не так. Ён не папярэдзіў, што ў глядзельнай зале будзе вельмі цёпла. Таму я ўвесь час непакоіўся, што моя шакаладка растане. Ён прапановаў табе ў буфеце не заказваць разам з пірожнымі тую шакаладку і не піць столькі соку. Ты не паслухаў і на самым цікавым месцы захацеў у прыбіральню. Мы шмат прапусцілі. Трэба было заставацца на сваім месцы і глядзець, а не ісці за намі. Але ты пабаяўся. Адчуваю, спектакль прайшоў міма вас. Дзядуля паабяцаў, што боль з намі нікуды не пойдзе, нават у кіно ў нядзелю. О, я яго добра разумею. А зараз слухайце і запамінайце, як сябе паводзіць у тэатры, каб не трапляць у такое няёмкае становішча. Я ведаю, падчас спектакля не трэба есці. Усё правільна, Буслік. Для гэтага ёсць антракт. Шум, хрумстанне і шапаценне паперкамі перашкаджае гледачам і артыстам. Калі пачаўся спектакль, нельга пакідаць сваё месца, Буслік. Нават за нумарком, які кудысьці пакаціўся. Усё правільна, Топа. Падчас спектакля нельга бегаць па зале і поўзаць пад крэсламі. Так вы выказваеце непавагу да артыстаў і адцягваеце ўвагу гледачоў. І парушаецца чароўная атмасфера казкі. Правільна, Буслік. Падчас спектакля гледачы павінны захоўваць цішыню.
А яшчэ нельга карыстацца тэлефонам і планшетам. Усё правильно, Топа. Гук у тэлефоне таксама неабходна выключыць. А зайсці ў глядзельную залу трэба да 3-го званка. Нельга штурхацца і бегчы, каб хутчэй сесці на сваё месца. Ні ў якім разе, Топа. Калі ідзеш да свайго месца, трэба ісці тварам да тых людзей, што сядзяць у тваім радзе, а не да сцэны. А калі ты уладкаваўся на сваім месцы, неабходна прыбіраць лапы. Ці ногі, калі хтосьці праходзіць міма цябе. А буслік спачатку выцягнуў лапы, і хлопчык спатыкнуўся, ледзь не грымнуўся. Я не назнарок, не паспеў прыбраць. Ну, трэба быць уважлівым, буслік. А падкажыце мне, што трэба рабіць, калі скончыўся спектакль? Апладзіраваць гучна-гучна. І крычаць: «Брава! Ура! Ура!» Ура! Нельга. А вось брава можна. А калі можна пакінуць глядзельную залу? Калі ў волю накрычаўся. Не, моцна крычаць у тэатры нельга. Ты ж не на футбольным стадыёне, Топа. Пасля спектакля можна выходзіць з залы, калі напляскаўся ў далоні, так? Не, сябры мае. Памятайце, што залу нельга пакідаць, пакуль артысты застаюцца на сцэне. Пра гэта нам дзядуля казаў. І мы дачакаліся і пайшлі, калі на сцэне ўжо нікога не было. Малайцы. Што ж, калі вы не будзеце парушаць такія простыя правілы, у наступны раз магу ўзяць вас з сабой у тэатр. Ой, абяцаем, Цімыч, больш ніводнай памылкі. Ага, а ў кіно ў нядзелю пойдзем? Пойдзем. А дзядуля няхай адпачывае. Я сам праверу, як вы засвоілі гэтыя правілы. А зараз прапаную ўключыць цікавы мультфільм. А зараз, сябры, час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І прыемных прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.